Увесь час знаходжання за кратамі я марыла пра ванну. Я ляжала ў ваннай, як у дзверы пачалі ламіцца супрацоўнікі губазіку. Яны патрабавалі, каб я ні ў якім разе не адсвечвала ў незалежных медыя. Адразу папярэдзілі мяне, што за гэта будзе крымінальная адказнасць. Першыя дні я стаў на ўлік у міліцыі. Мяне адразу папярэдзілі, што я кожны тыдзень павінен з'яўляцца ў міліцыю для правядзення прафілактычных гутарак. Акрамя таго, да мяне да хаты прыходзілі міліцыянты па некалькі разоў за дзень. Ты не трапляеш на свабоду, калі выходзіш з СІЗА ці калоніі. Ты трапляеш у новую турму, у якую ператварылася ўся краіна. Мы цудоўна ведаем, што палітвязні не становяцца свабоднымі. Лукашенко один не может это сделать. Для этого нужны тысячи маленьких палачей. Но дух этого всего, начало этого всего, это Лукашенко. Лукашенко, Путин, они поднимают вот это темное все снизу. Гэта архіпеляг Белах, новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вами Ганна Соусь. У 7 частках мы пройдзем праз все кругі пекла карнай сістэмы рэжыму Лукашэнкі. Затрыманні, суткі, следства, хатнія арышты, хіміі, этапы, калоніі, турмы і жыццё пад наглядам па вызваленні. У гэтым нам дапамогуць былыя палітзняволеныя, былыя сілавікі, праваабаронцы, а таксама нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. Гэтая частка пра тое, што пасля адбыцця тэрміну былы палітвязень ці былая палітзняволеная не становяцца свабоднымі людзьмі і могуць зноў трапіць за краты. Гэта 9-й круг пекла. Архіпеляг Белах, 9-й круг пекла. Жыццё пад наглядам па вызваленні. 1400 былых палітзняволеных. Паводле прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы Вольгі Гарбуновай, у лістападзе 2023 году менавіта столькі было былых палітзняволеных. Гэта людзі, якія цалкам адбылі тэрмін, і тыя, хто здолеў уцячы з краіны, напрыклад, з хатняй хіміі. Ці адчувае сябе свабодным палітвязень пасля таго, як адседзеў увесь тэрмін? Чаму вялікая частка былых палітвязняў пасля адбыцця тэрміну пакідае Беларусь, як гэта зрабіў праз 2 тыдні пасля вызвалення праваабаронца Леанід Судаленка? Былы палітвязень расказвае, якія ўмовы паставілі яму міліцыянты. Калі я мусіў бы з'ехаць, напрыклад, з гораду звычна 3 дні, а павінен быў дазвол папрасіць. І так цягам 2 гадоў, калі ў мяне будзе пагашана гэтая судзімасць. Я ім і кажу, што ў мяне ёсць даведка, што я адбыў увесь тэрмін, я не па амністыі выйшаў, я не па умоўна датэрміноваму вызваленню, а я адбыўшы тэрмін. Таму я і назваў гэта з адной турмы ў другую турму. Калі мяне затрымлівалі ў 21 годзе, то я казаў, я не пакіну Беларусь, няхай яны пакідаюць. Але зараз уже іншы час. Я бачыў і ведаў справы тых людзей, якія заязджалі ў лагер за каментары ці за лайкі, напрыклад, у інтэрнэце, так, і за іншыя актыўнасці у сацыяльных сетках. Я разумеў, што прад'яўленне мне новых абвінавачванняў крымінальных – гэта справа часу. І, канешне, гэта рашэнне далося цяжка. Але калі я параюся з сям'ёй, мне жонка, напрыклад, сказала, што лепш я буду да цябе ездзіць у Вільню, чым у Віцьбу. Былы палітвязень Аляксей вызваліўся ў лістападзе 2022 году, адбыўшы 1,5 года хімію, папраўшы ўстанове адкрытага тыпу нумар 43 ў Магілёве. Аляксей тлумачыць, чаму вырашыў пакінуць Беларусь. Я освободился, да, поставили меня на учет на 2 года. Каждую неделю отмечаться, каждое воскресенье, но все равно 2-3 раза в неделю приходили менты, дома, не дома, как состояние, пьяный, не пьяный, вопросы-расспросы, покажи телефон, где был, что делал, работаешь, не работаешь, на какие средства существуешь и так далее. Это очень неприятно. Это даже, наверное, неприятнее, чем когда был на химии, потому что я уже освободился, уже вроде наказание свое отбыл, так называемое наказание, а все равно меня преследуют. И если на химии это происходило, да, там есть расписание, встаешь в 6 утра, ложишься в 10, там какие-то новости, там какие-то мероприятия, это, ну, ты к этому привыкаешь, оно всегда в одно время. А тут ты находишься дома, и к тебе просто там в 11 часов вечера звонок в дверь, открываешь дверь, там 2 человека в погонах. Цяпер Аляксей за мяжой, як і былая палітзняволеная Вольга Класкоўская.
якая параўноўвае з пеклам знаходжанне ў Беларусі пасля вызвалення. Увесь час, пакуль я знаходзілася ў Беларусі пасля вызвалення, гэта было пекла. Увесь час над табой вісеў дамоклаў меч. Сілавікі прыходзілі да хаты, выклікалі ў РУС, у тым ліку крымінальны вышук. І падчас апошняга такога выкліку, гэта быў люты 2023 году, сілавікі вельмі зацікавіліся маім тэлефонам. І калі я адмовілася паведамляць ім пароль ад двухфактарнай аўтэнтыфікацыі, яны сказалі, што будуць яго ламаць і што ўсё роўна яны знойдуць усю інфармацыю, якую я знішчыла. У іх гэта не атрымалася, яны даслалі запыт з майго тэлеграму аб тым, каб скінуць пароль, але атрымалі адказ ад тэлеграму, што гэта станецца магчымым толькі праз тыдзень. Яны доўга вагаліся, што са мной рабіць, але ўрэшце выпусцілі і сказалі вярнуцца праз тыдзень з тэлефонам. Я зразумела, што спакойна жыць мне ў Беларусі не дадуць, і я адчувала, што гэта толькі пытанне часу, калі я зноў апынуся за кратамі. Я прыняла рашэнне аб тэрміновай эвакуацыі з Беларусі. Жыхар Магілёва Валянцін Лабачоў цалкам адбыў тэрмін за нібыта абразу Лукашэнкі ў Наваполацкай калоніі. Па вяртанні да хаты быў пад наглядам міліцыі. Былы палітвязень мусіў наведваць камісію ў пытаннях працаўладкавання, у якой яго паставілі перад канкрэтным выбарам. На наступны дзень я приехал там у Могилев, пришел у инспекцию эту, мне там инспектор сказал, что я там буду там раз в месяц там на отметку ходить и, может, там на лекцию. Оказалось, что треба еще ходить там на некие комиссии, там на вот там 2 раза на месяц там некая комиссия по працаўладкаванню, хотя ты не працуешь, и там некая там наглядальная комиссия, там назиральная. И они там на этих комиссиях еще кажут, что ты отковывался на працу. Ну, як ты на працу откуешься, когда у тебя судимость, ты же экстремист, никто не возьме. И она вот и никуда каши не спробовал отковываться. Плюс до ўсяго сакавіку быў дзень волі. За тыдзень до дня волі мне увогуле сказали ходить каждый день на эту размову профилактичную. Такой канчатковой кропкой стало то, что я пришел там на одну комиссию. Мне старшыня комиссии кажа, что калі ты чего-то не запытываешь, чего я не отковываюсь на працу, я ему отказываю, что я собираюсь съезжать. И он мне кажа, у тебя месяц есть, как съехать и отковаться на працу, ты поедешь снова на зону. Ну, тому, конечно, там робить нема чего, пришлось съехать. Былога палітвязня Олега Груздзіловіча ў дзень вызвалення на міліцэйскім аўтамабілі сілавікі адвезлі да мяжы. Адной з умоваў яго датэрміновага вызвалення быў тэрміновы выезд з Беларусі. Груздзіловіч разважае, каму і ў якіх выпадках варта з'язджаць пасля турмы. Нават у вялікім горадзе знайти працу былому вязню, тым больш палітычнаму вязню, немагчыма. Просто есть загад, раней не бралі у дзяржаўныя прадпрыемствы, установы, цяпер і камерцыйныя установы по этим загадзе нікога на працу не бяруць. Моя парада таким людям все ж таки, калі ёсць магчымасць, то з'язджаць, бо жыць спакойна все равно не дадуць. Больш за тое могуць зноў пасадзіць у турму, бо іх людзі на заметцы. Пакуль не атрымліваецца яшчэ горшага, то лепш з'ехаць. Ці сапраўды ўлады свядома выціскаюць былых палітвязняў за мяжу? Прадстаўнік ініцыятывы былых сілавікоў Белпол, былы супрацоўнік крымінальнага вышуку Владзімір Жыгар, кажа, што ўсё залежыць ад мэтаў сілавікоў, а таксама дае парады людзям, якія толькі выйшлі з-за кратаў. Были такие ситуации, когда людей выпускали суток, но было понятно, что в отношении них возбуждены уголовные дела, и было тоже очевидно, что в конечном итоге это все закончится реальным сроком. Но человека выпускали, и через некоторое время человек уезжал. Почему они так делают, я не знаю, например. Ответа на это нету. Но, возможно, они таким образом ищут, чтобы узнать каналы, как человек уезжает. То есть через одного не так важного для них человека узнать систему. Потому что система их интересует намного больше, чем какой-то отдельно взятый человек.
Но если человек выходит, все, что он должен сделать, это просто раствориться. У них нет возможности найти человека, если он пользуется такими простыми, базовыми принципами безопасности. Ты выходишь из дома, ты не берешь с собой телефон, и ты исчезаешь. Ты идешь, кепка, очки, и ты не виден для системы. И так многие уходили просто в подполье, они там прятались некоторое время, и потом они покидали страну. Для режима, в принципе, если это не касается каких-то серьезных активистов, политиков, для них такой вариант в целом, он их устраивает. Владимир Жыгар лічыць вельмі складаным выбар для былых палітвязняў з'язджаць ці заставацца. Я знаю очень многих людей, которые не уезжали, зная о том, что им грозит срок, уже отсидевшие, они все равно не собираются уезжать, потому что это их жизненные принципы. Есть те, которые могут уехать и соглашаются уехать. А действительно, те люди, которые освобождаются из колонии, они все равно не свободны. И, по сути, для этих людей меняются только условия содержания. Они все равно под контролем. Их могут в любой момент вновь задержать. И если человека на сутки вновь задерживают, а потом вновь, и так из раза в раз, то это такой тонкий намек системы, что ты давай-ка отсюда уезжай. Но есть те, которые уезжать не хотят. А вообще в идеале, что посоветовать людям, это после освобождения, это, не знаю, если есть такая возможность максимально как-то расслабиться, не использовать никаких гаджетов, ни с кем не разговаривать до получения реальной свободы. То есть максимально дистанцироваться, чтобы хотя бы на время отказаться от этого, чтобы режим же ведь, как только вы освободились, он будет особенно конкретно за вами смотреть. Они же конкретно будут вот смотреть за вами. Ну, пройдет некоторое время, их взгляд будет отвлечен на какие-то другие моменты. И тогда уже появятся возможности с кем-то пообщаться. Определить для себя через некоторое время в таком максимально спокойных для себя условиях, определить для себя, можешь ли ты сейчас находиться в Беларуси. Былыя палітвязні, а таксама родныя палітвязняў вельмі ўразлівыя в Беларусі. Пры канцы студзеня 2024 году адбыліся масавыя затрыманні сваякоў палітвязняў і былых палітзняволеных, якія выйшлі на волю, але заставаліся ў Беларусі. Вядома, што прыходзілі да людзей па ўсёй Беларусі. У некаторых выпадках затрымлівалі цэлымі сем'ямі. На пачатак лютага 2024 году праваабаронцы вясны зафіксавалі каля 55 тысяч выпадкаў рэпрэсій з пачатку выбарчай кампаніі 2020 году. За гэты перыяд не менш за 4500 чалавек асудзілі паводле крымінальных справаў. Блізу 1500 чалавек з гэтага спісу палітычна зняволеныя. Фактычная колькасць палітвязняў можа быць большай. Паводле ацэнак ПАРЭ, ад 200 до 500 тысяч беларусаў былі вымушаныя пакінуць краіну ў выніку палітычных рэпрэсій пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня 2020 году. На свабодзе пасля адбыцця тэрміну ці пасля ўцёкаў каля 1400 былых палітвязняў. Паводле колькасці палітвязняў на колькасць насельніцтва Беларусь цяпер апярэджвае Іран і Венесуэлу. Гэта архіпеляг Белах, новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соус. Мы расказваем, як пабудаваны архіпеляг Белах знутры, на чым ён трымаецца, якія людзі там працуюць, на чый загад катуюць і даводзяць да смерці палітвязняў. У падкасці вы пачуеце парады былых палітвязняў, былых сілавікоў і праваабаронцаў, як прайсці архіпеляг Белах з найменшымі стратамі для псіхічнага і фізычнага здароўя. Журналістка Яніна Мельнікава, якая прайшла праз суткі на акрэсціна, вельмі доўга вагалася і прыняла рашэнне з'ехаць з Беларусі толькі летам 2023 году. А жыць на валізах і жыць з адчуваннем, што у цябе пад рукой павінны быць твае дакументы, нейкая там наяўнасць, нейкія грошы, нейкі план дзеянняў. Гэта вельмі цяжка. З аднаго боку, з іншага боку, гэта план, які ты трымаеш заўсёды ў галаве, і з ім ты неяк пачуваешся болей спакойней, хоць гэта, канешне, такое спакойства вельмі ілюзорнае.
Што тычыцца мяне, то план пабегу, ён быў, не літаральна распісаны па крокам, але ўсё ж такі ён быў. Я перш за ўсё разумела, што мне трэба трымаць тыя самыя дакументы, паперы свае пад рукою, трэба мець тыя самыя грошы, трэба мець пашпарт свой і трэба мець пашпарт дзіцяці ў нармальным стане з адкрытую візаю. І таму вось магчымасць мець візу, магчымасць мець хоць нейкую падтрымку калегаў з таго боку, якія казалі, што заўсёды гатовыя прыняць, заўсёды гатовыя пачуць твоё тэлефанаванне ў любы час дня ці начы, яно вельмі моцна падтрымлівала, калі ты ўсярэдзіне. З іншага боку, канешне, я спадзявалася, што я не буду гэтым карыстацца, што я працягну жыць і працаваць у краіне, бо і да сёння у мяне няма разумення, што гэта было варта рабіць на ўсе 100%. Я маю на ўвазе з'ехаць. Бо кожнага разу з'яўляецца ілюзія, што можа яшчэ не час, можа яшчэ сёння не прыйдуць, калі прыйдуць, то можа гэта ўсё будзе просто некалькі сутак ці нейкі штраф, як са мной было першы раз. І все роўна ты хапаешся за нейкія такія спадзевы, што ўсё яшчэ будзе добра. Але добра не было, добра не ёсць, і наўрад ці добра будзе бліжэйшым часам. Таму вось я прыняла гэтае рашэнне з'ехаць. Былы палітвязень, прадусар і паліттэхнолог, грамадзянін Беларусі і ЗША Віталь Шкляраў быў вызвалены восенню 2020 году, дзякуючы званку былога дзяржаўнага сакратара ЗША Майкла Помпео Александру Лукашенку. Парады Віталя былым палітвязням наступныя. Я бы искренне, наверное, даже не в рамках совета, а в рамках рассказа о своем опыте порекомендовал бы заняться своим здоровьем и восстановиться вначале, особенно психологическим здоровьем. Найти хорошего психолога, восстановиться и вернуться в жизнь, потому что деда не будет скоро, а жить нужно будет. Семья должна жить, детей нужно расти, особенно тем, кто молод. Как-то заново нужно начать. Как-то рано или поздно нужно будет друг другу, тем, кому не хочется прощать, научиться прощать. И это будет требовать сильно много усилий и душевных, и много работы. И я думаю, что все те люди, которые через это прошли, очень важны для Беларуси. Мне не хочется сказать вам «уезжайте». Хотя часть меня говорит о том, что вам было бы легче сейчас на Западе, хотя бы даже временно. Но в равной степени это очень тяжело жить в эмиграции, это очень тяжело жить вдалеке от родного дома и родителей. Я вот точно так же оставил родителей, не смог даже приехать на смерть своей матери. Это очень больно, очень тяжело, поэтому, наверное, сами решайте, уезжать или нет. Но так вот, единственное, что я бы не советовал, а поделился своим опытом. Важно смотреть за собой и не озлабливаться, а попытаться на это со временем научиться смотреть по-другому. Помогать, наверное, тем, кто еще там на месте. Ну и уметь. А люди, которые прошли через это в Беларуси, они это умеют. Уметь ждать. Ждать, потому что жизнь длинная. Деда скоро не будет, а нам дальше строить эту страну, и нам дальше в ней жить. З'язджаць ці заставацца, абодва выбары дрэнныя, лічыць прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету, былая палітзняволеная Вольга Гарбунова. Калі я думаю пра тэрмін былы палітвязень ці вызвалены палітвязень, мне крыху пачынае калаціць унутры. Былыя умоўнае слова, улічваючы, што да поўнай юрыдычнай, маральнай рэабілітацыі мы не можам выкарыстоўваць такі тэрмін. Але вызваленыя, я проста не ведаю, як у 23-м годзе гаварыць пра людзей, якія выйшлі з месцаў зняволення, як пра вызваленых. Таму што ты не трапляеш на свабоду, калі выходзіш з СІЗА ці калоніі. Ты трапляеш у новую турму, у якую ператварылася ўся краіна. Мы цудоўна ведаем, што палітвязні не становяцца свабоднымі. Яны падпісваюць новыя дакументы аб надзоры, аб прафілактычным уліку. Гэта жыццё поўнае абмежаванняў. Гэта велізарны страх, калі ты думаеш, што, магчыма, твая чарга проста яшчэ не прыйшла.
Табе не дадуць атрымаць асалоду ад гэтай волі, і ты зноў паедзеш па новым крымінальным артыкуле. Немагчыма даць параду ці выказваць сваё меркаванне, як варта паступіць людзям пасля досведу зняволення ў Беларусі, таму што ў нас усіх ёсць важныя прынцыпы і каштоўнасці. Гэта апошняе, што дазваляе нам выжыць у гэтай сітуацыі, у якой мы апынуліся. Я думала, што я ніколі ў жыцці не пакіну краіну, але пры гэтым увесь ціск, які спазнала, вымусіла мяне прыняць такое рашэнне. І гэта не сітуацыя, дзе ёсць добрае ці дрэннае рашэнне. Гэта два небяспечныя і дрэнныя варыянты. Напэўна, трэба пакінуць гэтае права за кожнай і кожным, хто выходзіць з турмаў. Былы палітзняволены Александр Кабанаў больш катэгарычны. На мой взгляд, политзаключенным бывшим, которые вышли, лучше всего уезжать из страны. Лучше не рисковать своей свободой, своей жизнью. Надо понимать, что за ними будет, кто был с 10-м профучетом, тем более за ними будет жесткий контроль. У них проверяют гаджеты, у них приезжают домой раз, 2 раза в неделю. Их каждое воскресенье в течение 2 лет будут вызывать на какие-то профилактические беседы, на отметки. Плюс на работу заставляют устраиваться. Надо понимать, что на нормальную работу устроиться невозможно. У тебя есть справка об освобождении, и когда узнают, что ты отсидевший, да еще по политическим мотивам, не очень-то кто-то хочет себя брать, потому что они понимают, что и к ним будут приезжать, и более пристально следить уже за этой компанией. Поэтому можно устроиться дворником, еще кем-нибудь. Лучше все-таки собираться и уезжать, если есть возможность, с семьей. Нобелевская лаўрэатка Святлана Алексеевич кажа, што не мае маральнага права раіць людзям, якія прайшлі праз все кругі пекла, што ім лепей зрабіць. Пытаюся ў пісьменніцы, наколькі няпроста грамадству жыць з адчуваннем, што яно нічога не можа зрабіць для палітвязняў. Живешь с ощущением стыда, что ты не можешь это делать. Я всегда вспоминаю, что во время Саакашвили он перестал быть президентом, народ отказался от него, потому что там стал обнародован факт издевательств в тюрьме. И вышла вся Грузия. То есть это для грузина было непонятно, что там моего брата так издевается. Но сейчас, например, все видят, как издеваются над Саакашвили, и народ беспомощен, да? Ничего не может сделать. И я думаю, все проблемы может решить только народ. Только народ, когда он выйдет на улицы, несколько миллионов человек, народ выйдет на улицы. Што мае адбыцца з самой сістэмай, з людзьмі, якія ў ёй працавалі, якія прымалі карныя рашэнні, калі надыйдуць перамены? Они должны быть наказаны по закону. Их должны судить и наказать по закону. Никакого самоуправства, никаких расправ, но они должны понести наказание по закону. Вот эти судьи, да. Я уже не знаю, как мы простим это, что понимаете, ты знаешь, что сосед был там охранником, да, или еще лучше начальником тюрьмы. Это уже сложнее. Мы знаем страны, Руанда, когда соседи одни убивали других. И с этим надо жить, надо как-то учиться жить. У нас совсем уж не Руанда, но вопросы морали станут большие, и вопросы каждому из нас надо будет остаться человеком, и это будет сложно. Гэта ўсё маральныя дылемы на будучыню. Цяпер жа заставацца духоўна свабодным чалавекам падчас фізычнага зняволення ў турме, калоніі, пад хатнім арыштам, на хіміі, пад наглядам сілавікоў вельмі няпроста. Тым не менш, вельмі многія людзі, якіх кінулі за краты, прымусілі замаўчаць, абмежавалі ў правах, насамрэч маюць вялікую маральную перавагу і значна большую ўнутраную свабоду, чым тыя, хто трымае ўладу ў Беларусі, чым тыя, хто выконвае бесчалавечныя загады. Гэта быў падкаст «Радыё Свабода. Архіпелях Белах». З вамі была Ганна Соусь.